Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Інтенції гэтай святой імшы дзякуем Пану Богу за першы пражыты годзік агаты і просім апекі і ласкі Маткі Божай на далейшае жыццё. Просім здароўя Божай ласкі для Анастасіі Кісель, Святланы Мойса, Паліны Тиханович, Ірыны Каралёвай, Веронікі Пажога і іх сем'яў. Просім вечнае збаўленне для Станіслава Бурдукевіча. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Разгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, Моя вина, моя вельми вялікая вина. тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле Супокой людям доброй воли. хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодору небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моління нашає, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Всемогутный Боже, учини, каб под Твоим кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў супакоі, а касцёл Твой няхай без перашкодаў Табе служыць. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, і які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen.
Читание книги «Мудрости Сираха». Калі прасеюць прасіта, застаюцца высілкі. Так і недахопы чалавека выяўляюцца, калі ён разважае. Начынне ганчара выпрабоўваюць у печы, а чалавека выпрабоўваюць у размове з ім. Па пладах дрэва пазнаюць, як яго даглядалі, так і па словах выяўляюцца задумы чалавечага сэрца. Не хвалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Духом прадзякаваць Табе, Пане. Добра дзякаваць Табе, Пане. Добрае дзякаваць Пану і праслаўляць імя Тваё найвышэйшы. Раніца вяшаць Тваю міласэрнасць і вернасць Тваю уначы. Добра дзякаваць Табе, Пане. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце быццам кедр на Лібане. Пасаджаныя ў туме Пана, яны заквітнеюць на дзядзінцах нашага Бога. Добра дзякаваць Табе, Пане. Нават у старасці яны будуць пладавітыя, сакавітыя і свежыя, абвяшчаць, што справядлівы Пан, святыня мая, і няма ў ім няпраўды. Добра дзякаваць Табе, Пане. Читание першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, коли тое, что тленное, опранется у нетленность, а тое, что смиротное, опранется у бессмиротность, тогда исполнится написанное слово. Перемога поглынула смерть. Смерть, где твоя перемога? Смерть, где твое джало? Джало смерти – это грех, а сила граху – гэта закон. Богу ж падзяка, бо Ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Христа. Таму, маю мілаваныя браты, будьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданым справе Пана і ведаючы, што недарэмная праца ваша ў Пану. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Зяйте ніби світачі у світі, приймаючи слово життя. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Езус рассказал своим вучням такую приповесть. Хіба може сляпы водить сляпого? Ці ж не зваляться ободва у яму?
Вучань не больше за настаўніка. Але кожны добра падрыхтаваны стане такім, як яго настаўнік. Чаму ты бачыш шчэпку ў воку брата свайго, бервяна ва ўласным воку не заўважаеш? Як ты можаш сказаць брату свайму: дай, браце, я выцягну шчэпку з вока твайго, калі сам не бачыш бервяна ў сваім воку? Крывадушнік, выцягні спачатку бервяно са свайго вока, тады ўбачыш, як выцягнуць шчэпку з вока свайго брата. Няма добрага дрэва, якое прыносіла дрэнны плод, ці дрэннага дрэва, якое прыносіла добры плод. Бо кожнае дрэва пазнаецца па ягоным плодзе. Не збіраюць сцерня смоквы, а з куста ажын не збіраюць вінаграду. Добры чалавек выносіць з добрага скарбу сэрца дабро, а дрэнны чалавек з благога сэрца выносіць зло. Бо пра тое, чым напоўнена сэрца, гавораць вусны ягоныя. Гэта слова панам. Сядайце. Дарагія браты і сёстры, кніга мудрасці Сіраха вельмі цікавая. Гаворыць пра тое, пра чалавека, як зразумець, хто перад табою. Калі чытаеш кнігу мудрасці Сіраха, але вельмі раджу пачытаць, чалавек захапляецца вялікаю мудрасцю, якая запісана была ў этой кнізе, мудрасцю такой вялікай і такой простай. Выдаецца, што гэта мудрасць на кожным кроку нашага жыцця. Мы ідзем па яе, мы бачым яе. Але што самае дзіўнае, мы бачым гэтую мудрасць, ведаем, што гэта мудрасць, якая гаворыць нам, як сабе паводзіць правільна, але все равно мы у большасці выпадкаў, нават заўсёды, паводзім сябе наадварот. Гэта можам назваць таксама і сённяшнія медыя, і сённяшнія сродкі масавай камунікацыі, якія так могуць пераканаць кожнага з нас, дарагія браты і сёстры, што мы сапраўды паверым. Я чамусьці узгадваю заўсёды справу гэтага каранавіруса. І калі мы зараз разважаем над гэтым і бачым, як гэта ўсё смешна выглядала, а тады гэта смешна не было. Тады гэта смешна не было, у нас вочы на лоб вылазілі, як нам паказвалі нейкія дзівосныя рэчы, можам сказаць, як сёння тиктокі, так можам сказаць. А што такое тиктокі? Та нас знімаюць чаго-небудзь абы чаго, а мы, рот раскрыўшы, глядзім і слухаем і думаем, а можа гэта і праўда, а гэта тикток. Тикток у галаву нашую. Это, то есть, издевательство над нашим мозгом часамі. Это перакананне у той ці іншай справе, каб мы, вось, гэтаму ўсяму, мы ведаем, што это безглуздзіца і так далее і тому падобнае, але чамусьці захапляемся, смяёмся, прымаем гэта. Паглядзім першы раз, другі раз, трэці раз, а потом для нас гэта выходзіць нармальная сітуацыя. А не глядзім часамі, што гэта выходзіць у грэх. Глядзіце, па пладах дрэва пазнаюць, як яго даглядалі, так і па словах выяўляецца задумы сэрца чалавечага. Не хавалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. Не хвалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. Вось, выпрабоўваюцца. Кажа, чым напоўнена сэрца, гавораць вусны ягоныя, кажа Христос. Калі мы сэрца напаўняем мудрасцю Божаю, Евангеліем, Словом Божым, яно многім не падабаецца, бо часамі супярэчаць, і нам будуць гаварыць, што ты гаворыш нешта абы што. Калі для чалавека, і мы чуем, што ён гаворыць абы што тычыць Бога, з гэтым чалавекам нема пра што гаварыць. Калі для чалавека абы што, тое, што тычыць Бога,
з гэтым чалавекам няма пра што гаварыць. Гэты чалавек, пусты, можам так сказаць. Калі чалавеку вы гаворыце, што вось Бог ёсць, чалавек гэтым насміхаецца і гаворыць, што гэта вашыя прыдумкі ці вашае што яшчэ, альбо да гэтага не прывязвае ніякай увагі з боку з такім чалавекам. Пра нешта сур'ёзнае гаварыць нават не стоіць. З ім можна гаварыць, абгаварыць, то есть пра грэх. Абгаварыць кагосьці там, ці яшчэ што-небудзь там, панаракаць на кагосьці разам, паказаць, як цяжкае жыццё, і яго нельга нейкім чынам паправіць, ці яшчэ што-небудзь. Але з гэтым чалавекам нельга знайсці нейкую сітуацыю, такую талковую і так далее і таму падобнае, калі чалавек не хоча слухаць пра Бога, калі чалавек не знае нічога пра Бога. Гэта вельмі кепска. Гэта вельмі кепска. І заўсёды выходзіць адносіны з гэтым чалавекам не на добрае ніколі не выходзіць. Ніколі не выходзіць на добрае. Паважаныя, мы каляду, уже амаль, як мы говорим каляду, але адведванні душпастарскія амаль закончылі, яшчэ мне, можа, засталося 2 дні, некалькі вёсак, але стоўбцы закончыліся. І заўсёды нейкая сітуацыя, якая выходзіць з нашых сем'яў, з нашых душ, заўсёды пры наведванні, нават пры некалькі слоў святара, пры невялікім размове, нават запытаць, як жывяце, як жыццё ідзе, выцякае, як дзеці, як унукі, як гэты. Адно толькі вынікла з гэтага ўсяго, з гэтай каляды, што мы не хочам, мы яшчэ пра Бога хочам, асабліва старэйшым адносіцца гэта. Мы яшчэ пра Бога трохі нешта ведаем, і яшчэ з намі можна нешта гаварыць пра Бога, але мы нават слухаць не хочам, калі мы гаворым пра Бога, што тычыцца дзяцей, унукаў. Асабліва, калі пытаешся, ці ходзяць да споведзі. Вось гэта найважнейшае пытанне, бо споведь, мы знаем, это вызнанне грахоў перад святаром, каб атрымаць адпушчэнне грахоў. Мы ведаем, што пра споведь гаварыў Езус Христус, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя. Это вельмі важныя словы, адпушчэнне грахоў. Без адпушчаных грахоў з чыстым сэрцам, без чыстага сэрца мы не можам прыняць найсвяцейшы сакрамент, Эўхарыстыю. Мы не можам прыняць камунію, гэта значыць сапраўднае цела і сапраўдную кроў Пана нашага Езуса Хрыста. А Христос сказаў нам ясна і коротка: хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, хто не спажывае, не мае жыцця вечнага. Дарагія браты і сёстры, нам вельмі лёгка часамі, нават веруючым, гнаць у пекла сваіх родных і блізкіх, а нават ці жонку, ці мужа, ці дзяцей, ці ўнукаў, абы добра жылі на гэтым свеце. Пра Бога я неяк не гавару ім пра Бога, не настойваю, каб шлюб узялі, не гавару, каб да споведзі. Абы добра жывуць добра, і дзякую Богу, што добра жывуць. Што значыць добра? Напэўна, яны не пазвоняць і не скажуць: мама, мы дрэнна жывём. Заўсёды, калі мама звоніць, мы добра жывём. Мы добра жывём, нічого пра Бога нават не думаем, але прыйдзе выпрабаванне, мы ж, канешне, развядземся, мы ж, канешне, і тады начынаецца нараканні. А вось, а было ўсё ж так добра, а чаму гэта так, а як гэта так? А людзі жылі, як умелі, папросту, не карысталіся Божай ласкай, ніколі не задумваліся, што Бог існуе, не карысталіся тым, не ішлі да збаўлення. І так ідзе, і так пашло, то есть, паважаныя, як неба ёсць, так і пекла ёсць. І нам вельмі проста, і мы вельмі проста гаворым часамі, што вось тыя ці іншыя людзі, а яны праваслаўныя. А ён праваслаўны, чи яна праваслаўна, нікуды не ходзіць, не спавядаецца, не прымае камунію. Гэта значыць, не будзе мець жыцця вечнага, дарагія браты і сёстры. Мы павінны задумацца пра гэта.
альбо мы боимся думаць пра тое, што нашыя блізкія не будуць мець жыцця вечнага, і вечнасць іх у пекле, альбо мы не хочам думаць, альбо мы думаем, што Евангелие гэта нейкі жарт, што вера наша гэта нейкі жарт, што тое, што мы прыходзім да касцёла, гэта па прывычцы, што гэта ўсё навокал нас, што жыццё таксама нейкі жарт, што вось гэта яно пройдзе і на гэтым усё закончыцца. То есть у нас такое пачуццё, што ўсё закончыцца на нашым жыцці. Мы паміраем і канец. І ўсё, нема. І тое, пра што гаварыў Христос, гэта, гэта добрыя апавяданні, пра тое, што сведчылі святыя і жыццё містыкаў, гэта тоже апавяданні, пра тое, што сведчыць чалавецтва і жыццё чалавецтва, гэта тоже нейкія гістарычныя байкі ці яшчэ што-небудзь, што тычыць веры ў Бога. Паважаныя, Бог ёсць, мы гэта вельмі добра ведаем. І тое, што Ён сёння кажа, гэта сапраўды так. І тое, што Ён гаворыць і павучае нас, напрыклад, сёння праз Евангелие, пра нашыя паводзіны, пра нашыя ўзаемаадносіны, пра нашыя ўзаемаадносіны паміж людзьмі, адносіны да другога чалавека, пра адносіны да нас самых, гэта факт, які для нас павінен існаваць. Поэтому мы павінны, сёння столькі чалавек прынималі сакрамент бежмавання, канфірмацыі. Многія з нас таксама маюць сакрамент бежмавання. Маліць Духа Святога, мы адкрытыя на Духа Святога, каб Дух Святы нам адкрыў нашыя думкі, нашыя сэрцы на веру ў Бога, і даў нам перакананне, што вера сапраўды патрэбная нам у нашым штодзённым жыцці, нам, нашым родным і нашым блізкім. Каб мы не былі пасіўныя і вось так лёгкадумныя у адносінах да збаўлення нас асабіста і нашых родных і нашых блізкіх. Каб нам гэта залежала так, як выхаваць, як вывучыць дзіцятка, даць яму прафесію, даць вышэйшую адукацыю, знайсці яму працу так, каб як вось так мы жадаем жыцця тут на зямлі чалавеку, каб яшчэ больш у многія разы мы жадалі жыцця вечнага для сябе і нашых родных і блізкіх. Вось гэта мы павінны у нейкім сэнсе зразумець добра, глыбока зразумець, навошта нам патрэбна нашая вера і вера нашая у Езуса Христа. І сапраўды, што Христос ёсць. Мы молім Духа Святого, каб Дух Святы дапамог. Паглядзіце на апостолаў. Як яны былі з Христом, як ішлі за Христом, як былі ў садзе аліўным, як маліліся з ім, не маліліся, былі бачылі яго, калі ён уваскрос, хадзілі за ім уваскросшым, пераконвалі сабе, што ён жывы, бачылі гэтага. Гэта было такое пераканаўчае сведчанне для апостолаў, вялікае сведчанне, і все равно яны ў страху сядзелі з замкнёнымі дзвярыма, у страху. І толькі Дух Святы прыйшоў, і гэты страх вызваліў, вылечыў ад страха. Ад страха якога? Ад страха перад сабою выйсці і казаць. Ад страха гаварыць пра Езуса Христа. Яны пашлі гаварылі пра Езуса Христа адразу. Яны нічога не гаварылі надзвычайнага. Яны не расказвалі там тэалагічных нейкіх апавяданняў вялікіх. Яны гаварылі пра жыццё Езуса Христа, што Езус Збавіцель, Ён той, якога мы чакалі, які прыйшоў, каб нас збавіць. Усе разумелі, што значыць збаўленне. Што Ён Збавіцель свету, што Ён прыходзіць, каб даць нам гэтае збаўленне. Гэта збаўленне не толькі знешняе ці матэрыяльнае, але гэта збаўленне, выбаўленне духоўнае, што мы адкрываемся на Яго, адкрываемся на Бога. Мы разумеем Бога. Мы разумеем сэнс жыцця з Богам, прабыванне з Богам. Мы разумеем, што для нас гэта добрае, што Бог добры для нас у гэтым свеце. Мы разумеем, поэтому Дух Святы, які прыходзіць і які ўсяму вучыць. Поэтому я сёння хацеў бы заклікаць кожнага з нас
менавіта задумацца над гэтым шляхам. І вось тыя словы, якія гаворыць сёння і мудраец, і Езус Христус, што па нашых словах нас разумеюць, таксама, калі мы паглыбляемся ў Христе, мы чытаем Христа, Святое Пісанне, мы чытаем малітвы, адпаведная наша мова будзе, адпаведныя нашыя словы будуць. Адпаведнае разуменне гэтага свету у нас будзе, дарагія браты і сёстры. Гэта вельмі заўважальна, дарагія, вельмі заўважальна. Адразу, як прыходзіш на адведванні і робіш знак Святого Крыжа, гаворыш у імя Айца і Сына і Духа Святога, толькі з гэтага знаку відаць, хто моліцца, хто чыніць знак крыжа, а хто вообще нічога не робіць, дарагія браты і сёстры. Поэтому нехай Дух Святы сыдзе сапраўды на нас, нехай адновіць нашыя сэрцы, дасць нам лепей глыбей зразумець сэнс нашай веры і паверыць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Пан Бог з'яўляецца валадаром неба і зямлі. З даверам узнясём да Яго нашыя супольныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб усім людзям ён нёс надзею вечнага жыцця. Цябе просім. Молимся за пастыраў касцёла, каб яны ўмелі з развагаю і любоўю абараняць сваіх вернікаў ад спакуса злога. Цябе просім. Молимся за нашу краіну, каб праз заступніцтва святых мучанікаў нашай зямлі перамаглі ў ёй вера і справядлівасць. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сужэнствы, каб у цяжкія хвіліны сумеснага жыцця яны шукалі дапамогу Хрыста, які благаславіў іх саюз. Цябе просім. Молимся за ўсіх памерлых, асабліва за нашых родных, каб яны атрымалі ад Бога вечную радасць. Цябе просім. Молимся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы сведчылі сваім жыццём о Божай любові і дабрыні. Цябе просім. Прашу всемагутнага Бога за памерлага Станіслава Бурдукевіча, нехай Христус адарыць яго радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Нехай Бог адарыць здароўем сваей ласкай Анастасію Кісель, Святлану Мойса, Галіну Ціхановіч, Ірыну Каралёву, Вераніку Пагожа і іх сем'і. Цябе просім. Слухай нас.
Дзякуем Богу за першы пражыты год Агаты і просім апекі і ласкі Маткі Божай на далейшае жыццё. Цябе просім. Святло Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Просім Бога Всемагутнага, асабліва молімся аб спыненні канфлікту ва ўкраіне. Цябе просім. Нехай Христос, Пан, дасть силы, моцу людям несправедливо покрыўджаным, асуджаным людьми, дасть им моц вытрываць гэтае асуджэнне, але таксама аб'явіць справядлівасць. Цябе просім. Дзякуй Богу за ўсіх ахвярадаўцаў, нехай Бог благословляе іх. Я дзякую Пану Богу за сённяшні дзень, за ласку сакраменту для наших вернікаў. Прашу Божага благословлення для іх. Малюся таксама за тых людзей, хто рыхтаваў касцёл, ось за гэтага свята, хто клапаціўся. Пра ўсё клапаціўся, бо шмат было клопатаў. Скажу шчыра, я так у нейкім сэнсе, знаете, былі две такія сястры, Марта і Марыя. Марія, якая сидела, слухала, а Марта вкалывала, да, так, это работала. Знаете, я тут себе чую все Марією в этом костеле, да, сижу и слухаю. І гляджу, як парафія, ну, стараецца, рупіцца пра ўсё. Правда, ну, мы советуемся, рекомендуемся, праводзім розныя пытанні, вырашаем розныя, але як гэта ўсё выглядае, ну, это сапраўды, я толькі дзякую Богу за такую парафію, за тых людзей, якія так шмат дапамагаюць і на хорах, і ў закрыстыі, і дапамагалі так, і, ну, нехай Пан Бог благословляе сапраўды. Шчыра дзякую Пану Богу за іх і малюся за іх. Цябе просім. Боже, Ты так полюбіў свет, што спаслаў свайго адзінароднага Сына дзеля нашага збаўлення. Выслухай пакорныя просьбы Твайго народа і шчодра адары ўсіх нас Тваімі ласкамі. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу я ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Бог Прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Отче, от Тебе походят дары, які мы Тебе приносим. Прими як свідчення нашої синовньої відданості учини. Каб ахвяра, якую ми складаємо, дякуючи Твоїй добрині, допомогла нам досягнути життя вічного. Праз Христа
Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с духом Твоим. Ухору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Правды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча всемагутны, вечны, Божа. У Табе мы живем, рухаемся і існуем. І ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна новых женях, благословлённый той, кто приходит у имя Пана, Осанна новых женях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё оживляеш і освячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и
чекаем Твоего пристя ухвали. Пане, успоминаючи збавчую муку Твайго Сына, а так само Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючага другога прыстя, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостолами Тваімі слаўнымі мучениками, са святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, святым Казімірам і благословленым айцом нашим Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугою Твоим, папам нашим Францишком, бискупом нашим Юзафом, з усіми біскупами і всім духовенством і всім народом Тобою откупленым. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеяних по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей дышоў з гэтага свету, милостиво прымі ў валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале праз Христа, Пана нашага, праз якого адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, с Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди, Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою. Чакали исполнения счастливой надеи и прistя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью,
які живеш і володариш на веки вечные. Аминь. Упокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Иди сюда. Супокой с тобою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світ. Досягнуть життя вічного. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя. Пан каже, вось я з вами во ўсе дні, аж до скончання веку. Противная хвала, могутность добрыня, владара, что створил сусвіт, принизивший себе, він стался для всіх нас, такий малий, як постий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому до серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, каб цалком нас принял, кто нам всего себе дає. Погляди, який покорний Бог,
Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, пані, алілуя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, пані, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за святої сутяшені. Дякуєм тобі, пані, алілуя. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, пані, алілуя. Молимся, умоцненные збавенным даром Евхаристичным, просим Тебе, Пане, учеников гэты сакрамент, яким Ты умацовываешь нас у земным житті, да забезпечив нас, нам удел у житті вечным, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князь войска небесного, моцею Божою, скинь в пекло сатану и інших злих духов, які на звуку душа уснують по світі. Аминь. Сядьте, коли ласка, дорогие братья и сестры, объявы 4 у аўторак припадае урачыстасць парафіяльная святого Казіміра, титул нашего костела для нашей парафии «Отпуст». Святая имша у 9 часов раницы, 18 часов вечера. Запрошаю. З 5 числа попільная серада, дзень шчырага посту, пачатак Вялікага посту. Святая імша ў гэты дзень у 9 і ў 18, у Новым Свежні таксама о 18 гадзіне. Запрашаю. Што тычыць парадку імшаў на гэты тыдзень, заўтра ў панядзелак імша ў 9 гадзін, у аўторак і сераду у 9:18, у чацвер у 9 гадзін, пятніца 18, субота 9:19. Што тычыць паста, есть 3 прапановы на час устрымання, на гэты перыяд Вялікага посту называецца. 3 прапановы, гэта пост, молитва і міласціна. Што тычыць паста для нашай парафіі, прапаноўваю, конечно, я ж не могу заставляць ні надзіраць, пасціць ці не пасціць, але прапаноўваю устрыманне ад мясных страў. Кроме мясных есть розные каши и так далее и тому подобное. Поэтому я думаю, мы у сённяшнім свеце з голаду не памрэм, калі мяса не паядзім. Я прапаноўваю панядзелак, серада і пятніца. Вось гэтыя 3 дні на нядзелі старацца пасціць. І тыя дні, асаблівыя дні, можна троху так трымаць такі пост, можам сказаць, колькасны, сколькі есці. Старацца паменш нейкай стравы, якой мы, можа так, я не ведаю, там, любім, не любім, але што вось так троху устрымацца. Нехай кожны сабе сам зробіць такую прапанову на Вялікі пост. Я думаю, што кожны разумее вельмі добра гэтую сітуацыю. Малітва. Што тычыць малітвы парафіяльнай? Асабістая малітва – гэта асабістая малітва. Я так не буду
у гэта пытанне, можаце падняць нейкую такую прапанову для сябе асабістай маліцца, але для парафіі ёсць такая. Кожную пятніцу, пачынаючы з гэтай пятніцы, о 18 гадзіне будзе дарога крыжовая. Это такая великапостная малітва. Кожную нядзелю, распачынаючы з першай нядзелі, пасля святой імшы на 11:00 у нас будуць песні жальбы з выставеннем Найсвяцейшага сакрамента. Прапановаю вечарам, можа так прыходзіць дзесьці так без выстаўлення Найсвяцейшага сакраменту, песні жальбы тоже праспяваць. Я, Валентина, вам там прапаную, напрыклад, без 20, сколькі там часу будзе, вось перад вячэрняй святой імшу прыйсці на 5:30, напрыклад, і песні жальбы распачаць, каб до 6 часоў ось касцёлам можна праспяваць гэтыя песні. Это вельмі прыгожыя малітвы, старадаўнія малітвы, якія тычаць великапостныя, тычаць толькі вось нашых земель калісьці Рэчы Паспалітай. Далей, таксама памятаем, што на гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца. У нас ёсць малітва ў касцёле, хто жадае прыйсці, хто жадае, з 23 до 24 святая гадзіна. Гэта малітва разам з Езусам у садзе Аліўным. Але я таксама прапаную, касцёл будзе адчынены. Я тут буду, напэўна, кожны чацвер на працягу Вялікага посту, кожны чацвер прыходзіць з 23 до 24, ось на гадзінку. Хто хоча на гадзінку малітвы, хто хоча дома моліцца, вось будзем YouTube уключым і можа з'яднацца з намі ў малітве, можа самастойна, калі няма гэтага YouTube, паставіць абраз Найсвяцейшага сэрца Езуса ці крыжык, і свечку, як хочаце, а то яшчэ засніце, і свечка будзе гарэць, всякае бывала, поэтому, особенно старэйшых, свечкамі не балуйцеся, кажуць, схавайце спічкі, каб не бачылі, бо за адкрытым агнём, говорю, разнае было з гэтых малітв, поэтому будьте осторожны. Таксама, вось это, у нас есть уже жацерава, у гэтую першую пятніцу 15:00, гадзіна міласэрнасці, каронка да Божай міласэрнасці, адарацыя там, і таксама святая імша. Гэта такая капліца, для нас тытульная капліца, прысвечана Найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Вось, калі ласка, запрашаю, я буду старацца кожную пятніцу ездзіць туды, як моя, кажуць, моя малітва асабістая, але таксама даю магчымасць скарыстацца з гэтым іншым, удзелу ў малітве, у святой імшы, калі жадае хто-небудзь з парафіі. Рэкалекцыі великапостныя, дата будзе пададзена трошачкі пазней, я так троху зазяваўся, так думаў, што неяк удасца рэкалекцыі, але тут бачу, што так хтосьці мне абяцаў, а хто я забыўся, не запісаў, нешта з памяццю становіцца ўжо. Я хочу шчыра падзякую за ахвяраванні вашыя на патрэбы касцёла і на тыя працы, звязаныя з, як мы гаворым, будаўніцтвам ці благоустройствам касцёла. Я ўжо ўзгадаў, што мы закупілі дрэва, каб далей выразаць алтар. І кажуць, выражам, што будзе да гэтага алтара. Вы знаеце, это бліскучае, это ўсё надо купіць, палажыць, гэта ўсё будзе каштаваць, а тут алтар будзе выглядзець. І яшчэ архітэктар мне ўжо зрабіў праект гэтага алтара да канца. Яшчэ з двух сторон прадоўжыцца гэты вітраж, адпаведна, я думаю, вы разумееце тоже. Будзе алтар такі, які будзе, ніхто нас у плечы не гоніць, што сёння, заўтра трэба рабіць, будзем паціхоньку сабіраць сродкі і рабіць. Я дзякую Богу за тых ахвярадаўцаў, якія ёсць. Вось сёння так, знаеце, я там угаварваў адных ахвярадаўцаў пра арган, а сёння гаварыць, дапаможам, можа, што-небудзь, але таксама парафія, мы папробуем набыць арган.
уже быўшы в ужыванні арган такі, не новы, але арган сапраўдны арган, трубкавы, які можна сёння набыць. Касцёлы зачыняюцца ў Германіі, асабліва і ў іншых краінах. І вось гэтыя інструменты альбо аддаюць так проста, альбо за копейкі дазваляюць разабраць і перавесці. Ёсць такое магчымасць, ёсць такое дасвядчэнне. Я помню, перавёз арган адзін для серебранкі ў касцёле аж з Копенгагена. Вот, нашли там этот орган, але там не то, что закрывали костел, там у костеле 2 стояло органы. Вот, и дали магчымасць адрэстаўраваць стары орган, а был там орган хіба з 70-х чи 80-х годов, то есть относно новый, як для органа. Это новый, и отдали перевести, это, ну и он там вельмі вялікі, там такие амаль самые, як у катедры у Мінску, такие по мощности орган. Ну, по-перше, сюда не влез бы нам так, у столбцы. Ну, може, каб повесить его на стенках, так, убить те самые тауровые балки, двутауровые, то, може, висел, але бы костёл, стекла от музыки бы повыскакали бы тады. Вот, беда была. Ну, это жарт, ну, можно его утишить, уменьшить орган, это вы ведаете. Але есть такая магчымасць, і ідэя такая прыйшла, гэта будзе так для нас і для столбцаў цікава і добра. Ну, остальные ідэі, што тычыць касцёла старога, ну, яшчэ зіма, Вялікі пост, а вдруг просохне, можна за пакуту там тоже постарацца. Лопатки ёсць, граблі ёсць, усё ёсць, это можна капаць будзе. Але пока ставім гэта ў спакою, робім праекты зараз там, робім праекты. Вот, што тычыць далейшы, ну, будзем работать, будзем працаваць, будзем нешта рабіць по добраўпарадкаванню касцёла і, ну, адпаведна по нашаму добраўпарадкаванню душы нашай. Это вельмі важна, найбольш важнае. Набываем каталіцкую прэсу, у нас ёсць новы часопіс Аве Марыя, першы, другі нумар. Там вельмі падрабязна апісана пра юбілейны год, у якім мы зараз знаходзімся. Нам трэба будзе парафіяй рабіць нейкія пілігрымкі ў юбілейныя святыні, поэтому я вас запрашаю набыць гэта, каб зразумець лепей і глыбей, што такое юбілейны год. Гэта вось. І апошняе, паважаныя, есть права перарэгістрацыі парафіі. Выйшаў новы закон аб рэлігійных арганізацыях, дзяржаўны закон, і патрабуюць ад нас перарэгістрацыі ўсіх парафій. Вось, ну, гэта такая сістэма, трэба добра нанова напісаць усе устаўныя дакументы парафіі, гэта ўжо будзе для нас раз, два, три, трэці раз. То есть першы раз зарэгістравалі, другі раз у 2004 выдалі закон, перарэгістравалі, зараз 2024 год, 5-й закон, і зноў будуць перарэгістроўваць нас. Ну, конечно, з гэтым вяжацца пэўныя. Ну, знаете, нам трэба ж, каб людзі працавалі, тыя людзі, якія чыноўнікамі называюцца, щоб бумагі туды і сюды, знаете, это ўсё глядзелі, пераглядалі, патрэбнае, ну, каму не патрэбна, невядома. Ну, але, ну, сказалі, будзем рабіць гэта, кажуць нам, ну, што зробіць. Я вырашыў, дарагія, такім чынам, што вы мне прабачце, ну, мы усіх, щоб нам спакайней, бо таму што сёлетняй перарэгістрацыі вельмі падробна трэба падаваць дадзеныя так званай двадцаткі аж тых людзей, якія будуць у гэта сама вельмі падробна, дзе яны працуюць і так далее, ці былі замешаныя, ці не былі замешаныя, ці былі там падвешаныя, ці не былі падвешаныя. Вось, я вырашыў усіх пенсіянераў паставіць, і это самае, і свенты спокой будзе. Вот, поэтому там люди получаюць пенсію, нідзе не замешаныя, жывуць ціха, спокойно, нідзе не подвешаныя. Вот, поэтому таким образом мы зробім, вы прабачце, што там можа гэта, але я так, усіх, хто на пенсіі, щоб прасцей і лягчэй, калі ласка. У нас усе пенсіянеры у парафіі, мы отчаянно молимся и так далее и тому подобное. Вот тут говорю, кто тым слухае так нас.
Вось, і гэта нам трэба 2 парафіі перарэгістраваць, і Стоўбцы, Новы Свержань. Дакументы падрыхтавалі, і я думаю, можа, нядзелька мы гэта ўсё устабілізіруем, пастараемся гэтую справу эту. Біскуп падпісаў асноўныя дакументы, дзе біскуп падпісаць павінен. А тут уже залежыць, кому мы пададзім райисполком, потом облсполком. И, это такая песня, знаете, разглядаецца цэлы месяц и так далее и тому подобное. Вось гэта асноўныя аб'явы, якія б я вам хацеў сказаць. А зараз прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Божа, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакрамэнты. Адры ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Ты наша маці, заўсёды ласкава, весь свет ахінаеш нябесны плашчом, і ў моманты буры чуваеш спагадна, каб ахоўваць наш шлях і дом. Марыя, маці Хрыста, любячага сына, Марыя, да яго ты вязі, абякуйся ўсімі, каралева супакою, маліся за нас, каралева супакою, маліся за нас, каралева супакою, маліся за нас, каралева супакою, маліся за нас. У выпрабаваннях присутная побач, ты, маці касцёла, нас вучыш любіць, даваць уцяшэнне, дзе смутак і горыч, слухай слова, надзея жыць. Марыя, маці Хрыста, церпячага брата, Марыя, нашы сэрцы ўзмацняй, у
нас.